Поэма «Янка». Другая частка. Лявон з-пад Вільні. Читає автор. Янка. Не сядзелася дзіцяці, ды ў сям'і нястача. Ён не пойдзе жабраваці, ды і не заплача. А кругом пытаюць, просяць дапамогі, печніка шукаюць, даюць рубель доўгі. У заробкі пайшоў Янка, майстрам гліну ён капаў, у каго купіць кахлянка, комін зверху вычышчаў. Бо да дыму ён дасціпны, ён трымаў бацькаў сакрэт. Людзі ведаць не павінны. Вучыў бацьку яго дзед. Пакрысе перабіваўся, ён па кроплі зарабляў. Майстраваць і сам узяўся, Бог яму дапамагаў. Пачынаў ён з невялічкіх, з каміноў, з перабудоў. І не браў ён грошай лішніх, чым злаваў другіх майстроў. Добра печы яго грэлі, так казалі людзі ўсе. У цяпле мароз сустрэлі, шат у хату не ідзе. Калі печ не адмыслова, дым у хату ідзе ракой. Трэба ёй сухія дровы. А дзе браць іх тут зімой? Вяртанне. Вось канец вайне і фронту. Все па вёсачках пайшлі. Янка ўзяў на плечы торбу, ды да хаты на прасткі. Тым напрамачкам кароткім, дзе нёс бацька ім булён. Всю вайну прамарыў толькі, як да хаты пойдзе ён, як там знойдзе свае рэчы, што ў маленстве майстраваў, паляжыць на цёплай печы, што ляпей дапамагаў. Але тут зусім не тое. Шлях не той, і свет другі. Елка зрэзана і хвоя. Дзе быў лес, там толькі пні. Всё акопамі скапана, і кругом калючы дрот. Шмат муроў намуравана, з дзіркай ставіць кулямёт. Кругом ямы ад снарадаў, і драмкулькі, як гарох, і рады магіл, як градаў, перад хутарам барок. Вось і вёска наша бачна, камяны адны тырчаць. На прасткі не пройдзеш багна, рэчка Пурва, у пояс гразь. Там вялі ад лесу рэйкі, а пад імі жвір ляжыць. Гэта шлях узкакалейкі. Было страшна ім ступіць. Абышлі па рэйках багну, выйшлі ў вёску не пазнаць. Ні хлявочка, там ні хату, днём с агнём не адшукаць. Всё кругом пабузавана, дзе была чыя мяжа. І не бачна тут паркану. І ў тым канцы крыжа пакапаныя траншэі, цумантовыя муры. Там жалеза шмат ржавее. Ды стаяць адны вязы, яны моцна абгарэлі, все пабіты той вайной. Жалязякі ў іх тарчэлі. Дзе ж вязок той родны мой, дзе маленькая бярозка, яго хата, тая печ. Адшукаць зусім непроста у гэтым пекле сваю рэч. Вось падворак адшукалі. Печ здзічэлая стаіць, всё ад хаты расцягалі. Невядома, як тут жыць. А праз двор ідзе траншэя, ды глыбокая, крывая. Янка там не разумее, што за лёс яго чакае, як паставіць тую хату. Дзе тут межы адшукаць? Ці адпусцяць з турмы тату? Ды з чаго тут пачынаць? Вяртанне. Хутка прадзед будзе дома. Ён там волю атрымаў. Разляцелася ахова. Хоць ніхто іх не страляў. Ленін даў свабоду людзям. Той народ вякі трываў. Больш закованых не будзе. Кайданы каваль здымаў.
Шоў на мітынг бальшавіцкі, ледзь трымаўся на нагах. Мне да хаты свет не блізкі, казаў прадзед на людзях. Нёс ён сцяг чырвоны, які даў всем волю. Быў яго ўлюблёны, бо ў ім бачыў долю. Пад сабой з'яднаўшы голаю Расею, люд бяду пазнаўшы, меў жыцця надзею. Там каптан яму прыгожы даў на плечы камісар, адлічыў яшчэ і грошай, і паехаў гаспадар. Бачыў ён усю Расею. Шмат ён ехаў, галадаў, спаткаць дзетак меў надзею. І каптан ён той прадаў, бо хацелася што з'есці, што яшчэ яму прадаць. Мог там з голаду памерці, шлях далёкі не ўтрываць. Заступіў на свой падворак, напалохаў там дзяцей. Ён паклікаў сваіх дочак, а яны ў акоп шыбчэй, бо ўбачылі старога, цыгана ў лахманах. Быў ён з кіем, бо хвароба ледь трымала на нагах. Тут пазнала яго жонка. Ян, там крыкнула яна. Плакаў ён ад болю. Фронка, што прынесла нам вайна? Ён дастаў скарынку хлеба. Дзеткі, зайчык перадаў. Яны кажуць, табе трэба, тата, ты зусім схудаў. І не гледзячы на гора, за сталом уся сям'я. Не было бацькі учора, а вось сёння тут зрання. Але страціў сваю сілу, там хваробу атрымаў. Усім казаў, бачу магілу, цар мяне замардаваў. Бо трымалі за скаціну, мы ж не людзі, мужыкі. Я лічыў, што там загінуў. Але ж вось бальшавікі далі волю яны людзям, ды застрэлілі цара. Цэркваў больш у іх не будзе, іконы паляць дзетвара. Афіцэры благароддзя без пагонаў як адзін. Ім салдаты кажуць, годзе, больш ты нам не гаспадзін. Там усе гарадавыя апрануліся людзьмі. Іх натоўп начыста вывеў, патапілі ў крыві. Там буржуі паўцякалі. Ім жыцця няма нідзе, іхніх бабаў пахапалі, аж шлюна па барадзе. Вось бы тут такое шчасце, колькі людзям спіны гнуць, каб харомы іх дапасці, ды з паненкамі гульнуць. Бо вайна гора для простых, занядбалых мужикоў, а панам прыносіць росквіт, рост пасад, звон медалёў, што яны ў вайне губляюць, пан в акопе не гніе, белых рук не агаляюць, вайна гонар ім дае. Казаў прадзед у знямозе, рука трэслася яго, страціў ён у той дарозе, сам сябе, амаль усяго, і душа яго балела, разумеў, адпрацаваў. Але ж каб не акалела, каб хоць двор адбудаваў, той падворачак шнюрочак, дзе зямелькі 2 грады. Дзякуй Богу, ёсць сыночак, вельмі спрытны малады. Распачалі яны справу, сталі хату будаваць, закапалі там канаву, сталі дрэва здабываць. Не знайсці нідзе паленца. Хоць бяры ўсё кругом, усё паехала да немца. Лес трычыць нізенькім пнём. Абгарэлая драўніна ад вайсковых пабудоў. Паслужыць яшчэ павінна, цягнуць людзі ўсё дамоў. Разбіраюць сумаціны ад нямецкіх бліндажоў, цягнуць бляхі і драціны, коцяць колы да вазоў, выдзіраюць з зямлі рэйкі, каб скляпы перакрываць, шпалы рвуць з вузкакалейкі, дно ў печы выкладаць. Збудавалі яны хату, невялікую зусім. Гаспадарцы далі раду, і коня прадзед здабыў. Камітэт сялян стварылі, пакуль немцы не пайшлі.
Іх маёмасць там дзялілі. Вось і конікаў знайшлі, у Кляснікоўшчыне стаялі, вельмі мала было іх. Іх салдаты вартавалі, і адзін раптоўна знік. Ды была гэта кабыла дзіўнай прыгажосці. Там сям'я яе прасіла, абяцала штосьці. Ян пайшоў да немцаў, паказаў паперы. Як яго за лесам хапалі афіцэры. Як ён там змагаўся, катаргу як далі, як уратаваўся, як яго спаткалі. Ім прыпомніў вёску, спалену хаціну, ды прасіў па-боску: дайце мне каніну, бо у тых, хто просіць, засталася хата, у іх зямелькі досыць, там сям'я багата. Немцы Яна помняць, як прыходзіў узімку, і ночай выводзяць спраўную кабылку. Ну а камітэту паперу адпісалі, што кабылу гэту злодзеі ўкралі. Ну а тыя людзі хутка ўсё празналі. А іх бабы злыя Яна абрахалі. Па іх быў ён злодзей, з катаргі бандзюга, краў па вёсках коней, чула ўся акруга, чорны ды кудлаты, хітры і нахабны, звонку як багаты, і да твару зграбны, спрытны чалавечы, жараб'ё падкінуць, ухапіць за плечы, ды і ў лесе згінуць. Ну ці ж гэта праўда? Чуць ногі трымалі, помсціла іх баба, а злым не брахалі. Вось за гэта цыгана мянушку прычапілі. Была варта каніна, все яе любілі. У пачатку 80-х я ляжаў у бальніцы, атрымаў слоў клятых ад старой дурніцы. Не плявалася ў вочы, амаль не пабіла. Там пытала дні і ночы: дзе наша кабыла? І казала ўсім людзям: вы там паглядзіце, ён як Ян бандытам будзе, гэта ж вам не дзіця. Падраслі ў сям'і дзяўчата. Бог буслаў хату паслаў, нарадзіла маці брата, пахрысцілі Баліслаў. А імя даў брату Янка, гонар продкаў ваяроў. Марыў вырасце ваяка, бо ў нас сармацка кроў. Ён паслухаў у касцёле, што з паноў яго дзяды, ды яшчэ казалі ў школе. Шмат было ў іх бяды. Гэта ведалі сястрычкі, толькі бацька не казаў. Не меў прадзед такой звычкі. У людзях сціпласць паважаў, галадранцы. Амаль 2 вякі, як польскай, больш краіны не было. І вось зноў паволі боскай войска польскае прыйшло. Тут дадаць, напэўна, варта, што не з попелу паўстала. За спіной была антанта, што за белых ваявала. Камунізм гэта зараза, палічылі буржуіна. І патрэбна ім параза непланованай краіны. Далі танкі, самалёты. І нашылі ім мундзіраў. Шмат было ў іх пяхоты. Бракавала камандзіраў. Дзе ж адразу ім узяцца? А тут гоняць ваяваць. І як ёсць, пайшлі змагацца. Свае землі забіраць. Тых чырвоных так пагналі, што забыліся пра страх. Тылы іх не даганялі, пёрлі ўланы на конях. Расцягнуліся па фронце, що хапалі гарады. Толькі цырк гэта на дроце. Так недоўга да бяды. Іх будзёнаўцы спаткалі. А палякі без тылоў там паразу атрымалі ад чырвоных казакоў. Адбылося, што ў Расіі, як мой прадзед там казаў, паны панства захацелі, Ленін ім не дазваляў. Абяцаў нам Сталін мову, каб мужык стаў чалавек, а імперыю панову Тухачэўскі гнаў за свет. Як ішлі праз нас саветы, абарваныя зусім, войска быццам з тога свету. На тачанцы ў іх Максім. Все голодныя, худыя, едуць волю здабываць, каб наш люд паны чужыя больш не сталі рабаваць, каб вучылі нашу мову дзеці ў школе ўпершыню,
ды мужыцкую размову тут узняць на вышыню, каб забраць у пана поля і зямлю простым раздаць, зрабіць танцы ў касцёля і паноў усіх пастраляць. Людзі іх у нас дражнілі, каб палякам паталяць, бо ў касцёле іх вучылі, будзе польска тут стаяць, а ладранцы гоп да кучы. Так казалі тут ксяндзы. Бальшавік такі смярдзючы, камісары все жыды. Волю мы не атрымалі, мову ў школе не далі. Камісары адступалі, палякі назад прыйшлі. Палякі. Надышла помста сляпая, так пад'юдзілі тут люд. Зняткуль взялася зграя, а ладранцаў усе таўкуць. Палявалі іх падлеткі, бо антыхрысты зяны. Пра надзел маралі дзеткі, абяцалі ім паны. За геройства і нездраду сам Пільсудскі абяцаў даць героям ён асаду, сваё слова ён стрымаў. Палявалі іх паўсюдна, без суда іх люд страляў. Выглядала ўсё паскудна. Бог, напэўна, іх пракляў. Потым ішлі ўсе да касцёла, ды маліліся яны. Стала польская тут школа. Ожалбялы ды паны. Не чапаў нікога Янка, яму бацька загадаў. Ён казаў, твой лёс кахлянка, каб рукамі зарабляў. Бог не дасць тым людзям долі, не ўздымуцца яны, не ўзрасце ў асадным полі, нажывуць яшчэ і бяды. Польшча хутка ўзрастала, грошы знекуль ім далі. Янку з бацькам перапала. Розных рэчаў набылі, зарабілі на будоўлях. Скляпы прадзед будаваў, бо ён быў сапраўдны дойлід. Прыгажосці тут ствараў, петрашумцах у бульяны, склеп па-панску выкладаў, залатымі там рублямі ён за працу атрымаў. Сіроцтва. Будаваў ён людзям добра, потым раптам занямог. І прыйшло ў хату гора, забраў прадзеда там Бог. Галасілі яго дзеці, бедны Янка слёзы ліў. Тата лепшы быў на свеце. Янка так яго любіў. Будзе ў хаце ён галоўны, вся адказнасць тут на ім. І хоць двор добра быў поўны, але ж ён зусім адзін. Дапаможа хто ў працы, хто павучыць, хто падасць, ды ў вясковай гаспадарцы. Як зямлю ўсё ўзараць, 7 сіроткаў сталі побач, абняліся, слёзы льюць. Кінуў яму жменю пробаршч. Бабы слёзна там пяюць. Польская школа. Пайшлі дзеці нашу школу. Да янзыку яны ішлі, а вось родную ім мову. Да навукаў не далі. Не стварылі яшчэ ў свеце тых навукаў для простых. На паноў вучацца дзеці, маніць Польшча іх усіх. Як не стала ў хаце бацькі, іх касцёл в апеку ўзяў, сталі дзеці ўраз палякі. Мову ён не выкладаў, сталі ўсе яе чурацца, быццам мы не мужыкі, і па-польску гукацца. Проша бардзе, ты дзенькі. Вёска хутка польскай стала, толькі бабы ды дзяды. Моладзь тут не размаўляла, хіба ж у вішневе жыды. Не ўявіць тады кірмаша, каб без жарта гандляваў. Кірмашова мова наша. На і кожны жартаваў. У касцёле вучаць, што ў Расіі гора. Прыхажанаў пудзяць, што вайна тут скора. Нам вішнеў спаліла, выпаліла крэва, моладзь гаманіла, схізма тут не трэба. І чаму сапраўды царква не патрывала? А ў касцёл снарады нам іх войска слала. Як ідуць да цэрквы рускія маліцца, дзецюкі як цэпы прылятаюць біцца. А як поп маліўся, у званы даваўся, вішневу схапіўся,
Люд там абураўся, селіўся ля цэрквы, ляпалі ў рэйкі, каб не чуў Бог спевы. Ліўся звон іх велькі, завішнеў за вёскі, за ўсе папялішчы, за сіротаў слёзкі, што нам цар панішчыў. Наш Янка з хлапцамі кожны раз там ляпаў, у хэўры з жыдамі, труціў лёскі з матаў, едуць да Вішнева з того боку фронта. Рэчы ім тут трэба з нямецкага акопу. А іх не палілі, не замінавалі, яны не згубілі, толькі атрымалі. Дэрацькага ў плечы, ці каня ўпудзяць, папсуюць ім рэчы, дзецюкоў пад'юдзяць. Казакі заўсёды цэрквы вартавалі, каб не неслі шкоды, жыдоў лупцавалі. А вось сталі побач палякі з жыдамі, іх пад'юдзіў пробарш. Да гвалту з папамі у рэльсы лупілі. Там яшчэ шмат часу, пакуль не зачынілі на карысць калгасу. Мова людзей простых, ні навук, ні ўлады. На хутарах і ў вёсках ёй заўсёды рады. Ёй змагаліся касцёлы, яе ў цэрквы не пускалі. Мы не мелі сваёй школы. Хамы мы, паны казалі, а ўцякла сюды здаўна, за балота ў Літву. Сэрцы несла перуна і яго малітву. Без мяне жанілі, так людзі казалі, нашу мову захапілі, заклікі складалі. І не нашы гэта людзі, а сацыялісты, і з таго дабра не будзе. Прыйдуць камуністы. Згінула Расія, рапаруюць немцы. Бальшавік шалее, у Еўропу рвецца. Сталі нас пакусы, захапіць чым болей. Мы ўжо беларусы, ды з мужыцкай долей. Вось пайшлі начамі з-за мяжы чэкісты. Тут за нас з панамі б'юцца камуністы. А палякі падкідалі ў гэта вогнішча сукоў. Тут нацызм усталявалі на мяжы бальшавікоў. І даўно яно тут тлела, шмат Расіі ёсць адданых, ды насельніцтва шалела на палноў прысланых. Тут заўсёды жылі бедна, хлеб з мяккіны елі. У вясковых хатах цесна, дзеткі ўзімку мерлі, а ўлады ж дайце рады, з нашай працы мелі жыць. Іх статуты і загады дазвалялі нас забіць. І было ў нас прынята, добра нам, як кепска ім. Мы жылі, як ваўчанята, сабатуючы ва ўсім. Наша мова на яе змова. Праўда наша, хто ж ім скажа? Чартавічы ды баркі жылі ціхім бунтам. І туды бальшавікі трапілі з талмутам. Буржуінства выкрываў Маркус у сваёй працы, меў ён назву «Капітал», заклікаў змагацца. Беларускія суполкі, каб не верылі панам, беларускія нам школкі, каб мужык чытаў сам. Падручнікі яшчэ царскія, настаўнікі тутэйшыя, вучаць бальшавіцкія запаветы першыя. Ім дапамагатыя, п'яніцы кругом, бо для іх багатыя будуць заўжды злом. Партыю прызначылі міліцыю, яшчэ не раскулачылі, а робяць рэпетыцыю. Трэба тут упудзіць польскіх памагатых, і яны пабудзяць паліцаяў клятых. Прыскакаў Арлоўскі. З ім атрад чэкістаў. Пастарунак польскі у Вішневе знішчыў. З кулямёта ранкам, як чэрці лупілі, пад высокім ганкам каміса жа забілі. Казіміш Лапацінскі наўмысная ахвяра. Улада ўзмоцніць ціскі, мэта камісара. У адказ на гэта людзі забунтуюць, паклічуць саветаў, тыя ўратуюць. Кінулася Польшча, гэта ж вам не жарты, помсты яна хоча, устане дыверсанты. Уланы ў падмогу наўздагон за імі, за ракавам дарогу. Саветы заступілі, выразаў Арлоўскі, той заслон чырвоны, бо баяўся польскай, помсты ён шалёнай, а так выглядала, быццам гэта банда. Справа на тым стала, мо яно і праўда. Ідзе болець нашу школу. Не складана там яму, бо хадзіў ён да касцёлу, адукованы ўсяму. Матэматык так варта, ён мастак лічыць складаць,
марыць быць мандрэй за брата, кавалём жадае стаць, бо, напэўна, хопіць гліны. За мяжой жалезны век. Ну, ўперад ісці павінны, так лічыў той чалавек. Адслужыў Янка ў войску, там кабыльнік вартаваў, потым тую рагатылку ён да смерці шанаваў. Там заўжды вісеў у хаце партрэт в струі на сцяне. Ён лічыў сябе на варце, той партрэт сёння ў мяне. Яго брат быў вельмі здатны, сваёй выдумкай здзіўляў. Зрабіў ровар ён драўляны, рэчы розныя каваў. Прыязджалі карэспандэнты, распыталі аб усім. Быў на здымку ў газетцы, побач з роварам сваім. Зацвілі ў хаце кветкі, нашы дзеўкі падраслі. Падышлі сваты і сведкі і да шлюбу павялі. Закахаўся ў нашу Марту польскі пан засады. І пашла яна да шлюбу, ой, не чула таты. А Марыя яшчэ дзіцям была ў чужой хаце. Працавала яна ў рызе, там спаткала шчасця. Выйшла ў бабры Юзефа, там на хутары жыве. Спаткала геня чалавека, замуж у Войштавічы ідзе. Вось за рэчкі едуць коні, прыязджалі тут сваты, пайшла Аміля ў вароні. Усё замужам дзяўчаты. У Алешчыне Янка да Садоўскіх прыязджаў. На купалле ля Славенска сваю Надзю напаткаў. Быў ляснічым яе бацька, Кручка прозвішча яго, людзі ўсе яго баяцца. І было, скажу чаго, не даваў узяць паленца, у лесе ягадку сарваць. Ён ідзе, мужык трасецца, можа так адлупцаваць. Янку ў свату павялі, страшна, дай ты рады. А іх добра прынялі, бо жаніх быў варты. Пану гонарам было, прозвішча Сармата. І нічога, што сяло, ды малая хата. Вось вяселле адбылося, і пасаг ляснічы даў, 500 злотых як знайшлося. Янка студню збудаваў. Вобраз дзіўнай Польшчы панскай не дае спакойна жыць. Для айчыны добрай сказкай всім хацелася там быць. Быў Пільсудскі справядлівы, Прывісленскіх не любіў. Наш тутэйшы пан адзіны, тут іконай у хаце быў. Было вельмі людзям добра, там за панствам яго жыць. Толькі шчасце ненадоўга. За ўсё трэба плаціць, бо тым дзецям і унукам будзе прорва ўсіх напасцяў. Бог нашле ім розных мукаў. Згіне вёска, згіне шчасце, толькі будуць успаміны, як на сёння ўжо 100 год. Наш Пільсудскі быў адзіны, каго тут любіў народ. Гэта ён стварыў краіну, ды ў руках яе трымаў. Ён памёр, і свет загінуў. Там пайшоў вайны падпал. Ён быў Гітлеру іконай, яго Сталін паважаў. І яму апошні гонар кожны бок слязьмі аддаў. Не знайшлося там другога, не было аўтарытэтаў. Польша згінула надоўга ад рук немцаў ды саветаў. Басата. Год 39, месяц верашчень прыйшоў. Там нямецкія салдаты распачалі бойку зноў. Разбамбілі яны Польшу, з усёй моцы як маглі. А 17-го ночу на нас чырвоныя пайшлі. 2 нядзелі вычакалі, пакуль немец нас дацісне. Бо з 20-го трымалі жах паразы той на Вісле. Неупэўнены быў Сталін, што адбудзецца блізкрых, што француз і англічанін не спілкуюцца ўдваіх. Прыйшлі чырвоныя ў Валожын, закрыжалі Медвядзёў, пад якім быў склеп прыгожы на 38 ваяроў. Невядомыя вайскоўцы, звезены з розных палёў. Яны згінулі ў бойцы. У 20-м кожны злёг.
Невядома, ці саветы, ці паляк, ці хто так. Невядомым помнік гэты. Але ж ведалі зваяк, збудавалі ў 37-м, каб магілкі ўсе прыбраць. Усім жаўнерам невядомым трэба з гонарам ляжаць. Вось пад'ехалі абозам, бачаць крыж бальшавікі, камісар раве крыж сорам. Звар'яцелі чужакі, павалілі яго танкам, зачапілі на ланцуг, і на вішнява гасцінцам ён звінеў, псуючы брук. Вось даехалі да лесу, злева могільнік стаіць, дзе з часоў Першай сусветнай салдат рускіх шмат ляжыць. Яго людзі даглядалі, кругом кветачкі вянкі. Палякі не забаранялі. Ён як парк быў там такі. Там крыжы амаль 2 метры, і часоўня там стаіць. Камісар картавы гэты загадаўся паваліць. Крыжы танкамі стапталі, раздушылі там усё, ды па могілках скакалі, нібы ў градах парасё. Наша вёска крыху збоку, і балота на шляху, не была яна навоку у той дзень бальшавіку. Не было ў нас шукоўных, ні двароў, ні пабудоў. З пагрэйцаў мы мясцовых камісар да нас не ішоў. Да дзесятнікаў дапалі, да нямецкага арла. Камуністы загадалі знішчыць там яго датла. Прыцягнулі там гармату, ды патрапілі ў нос. Рыкашэтам іх салдату, галаву снарад той знёс. Там салдата пахавалі, не чапалі больш арла, на гальшаны шлях трымалі уз'яднаць беларуса. Шмат тут хто чакаў саветаў, байкі пра калгас казаў. Ніхто з іх не верыў гэта, пакуль сам іх не спаткаў. Іх тут кветкамі чакалі. Неслі ім і хлеб, і соль, толькі банду напаткалі, што прынесла смутак боль, недагледжаныя коні, вупраж як у басаты, непамытыя далоні. І пагляд вачэй пусты, людзі бачылі жаўнераў, рускіх немцаў ды палякаў. Тут жах бачыць афіцэраў, нейкіх дзіўных, небаракаў. Што за войскі, што за строі, што за д'яблы тут ідуць. Увесь край у непакоі, дай Бог хутка іх паб'юць. Ну а гэта толькі кветкі, будуць ягадкі далей. Тут адчыняць твар саветы, іх чакае яшчэ страшней. Тут асоба пад прымусам, ці паляк, ці жыд, ці рускі, быць павінен беларусам, пралетарыям саюзным. Тут багатства не ў пашане. За твой скарб цябе жывуць, бо жабрацтва ўлада стане. Галадранцы ўсё прап'юць. Тут стасункі з польскай уладай, што з 20-га былі, па статуту лічаць здранай. І злачынцаў там знайшлі. Шмат жа ворагаў знайшлося, не хапіла ўсім турмы. У Сібір везці прыйшлося, на будоўлі Калымы. Везлі іх там як скаціну, на шляху шмат памярло. Больш не бачыць ім радзіму, не вярнуцца ў сяло. Колькі іх тут не чакалі, як тут слёзы не лілі, сваякі не прычакалі, і слядоў іх не знайшлі. Янкі сястру Марту напаткала гора. У Сібір за асаду вывезлі іх скора. Ды на той дарозе недзе загубілі. Мо змерзлі на марозе, ці голадам змарылі, пракліналі людзі новую ўладу. Тут добра не будзе, тут не будзе ладу. Бальшавік нап'ецца, ды людзей рабуе. Дзе нам усім дзецца? Хто нас уратуе? Гэта было пекла, горша не бывае. За што чалавека такі лёг скарае. І ляпіў наш Янка печы камісарам. Плата там падзяка, працаваў ён дарам. Ім не скажаш слова, бо слухаць не будуць. Насуперак размова.
зразу адлупцуюць, вывезуць з сям'ёю, гараваць па свеце, аддасі крывёю, згінуць твае дзеці. Палягчэе тут не скора, будзе нам яшчэ страшней. Зноў ідзе на нас тут гора. Час ад часу не лягчэй, дзеці. Было ў Янкі дзетак трое, як пражыць кругом вайна. Дачкой першай была Броня, Бог паслаў там Рамана. За вайной няма збаўлення, мы ў палоне басаты. Дзіцём трэцім была Геня. Той час шмат для беднаты.